Новыя таленты адкрыў музычны конкурс у Жодзіне. Белазаўскі акорд на працягу 14 гадоў аб'ядноўвае таленавітую моладзь. Дарэчы, штогод у канцэрце прымаюць удзел артысты з Расіі, Украіны. Асаблівасць фестывалю – выкананне песень выключна на беларускай мове. Паслухала іх і Юлія Токар. Жодзінскага палаца культуры напоўнілася мілагучнымі акордамі гімна Белазаўскага конкурсу. Рэспубліканскае спаборніцтва ўжо на працягу 14 гадоў аб'ядноўвае таленты нашай і суседніх краін. На музычны фэст было пададзена больш за 60 заявак. Гэта маладыя артысты з Беларусі і Расіі. У фінал прайшлі толькі 16 лепшых. Дарэчы, падчас другога конкурснага дня галоўнай умовай было выкананне песні на беларускай мове. Суправаджаў канцэрт прэзідэнцкі аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Віктара Бабарыкіна. Мы исполняем белорусских композиторов, белорусских авторов. Это очень серьезная, весомая поддержка вообще нашей культуре. Поэтому этот конкурс действительно большое событие. И мы надеемся, что в дальнейшем этот конкурс выйдет на международный уровень. На конкурс у Жодзіне Маргарыта Палівода приехала з Расіі со своим музычным кіраўніком. Дзяўчына з 3 гадоў займаецца музыкай і сваім вакальным майстэрствам гатова пакарыць і беларускую сцэну. Таму для ўдзелу амаль паўгода вучыла нашу мову. Здесь всегда очень высокий уровень, высокий контингент участников, несмотря на то, что этот конкурс вроде бы как любительский, но в этом году будет очень много профессионалов, ребята здорово поют. Все прекрасно. А вось 24-гадовы Александр Саванец са Слоніма сваю прафесійную вакальную дзейнасць звязаў з італьянскай мовай і паміж выступленнямі на сцэне паспеў нам прадэманстраваць. Ti vorrei perché ancora bisogno e resterai regina solo dentro di me. Мы проводим уже, допустим, на открытии, когда пролог, хореографические такие шоу, активно используем лазерное шоу. Для каждого исполнителя своя световая процедура расписывается. Ну, каждый раз стараемся что-то новое привнести. Па выніках двухдзённага спаборніцтва пераможцам стаў Александр Саванец. Рэспубліканскі конкурс у Жодзіне адкрывае новыя таленты і пашырае творчыя гарызонты моладзі, а кожны ўдзельнік дадае свае ноты ў белазаўскі акорд. Юлія Токар і Александр Каранкевіч, агенцтва «Теленавінь».